Стояла под крыжом зболелая маці, пакуль на крыжы тым вісеў яе сын. У смутку і слязах, у жальбе невыказнай, меч болю працяў ёй душу да глыбінь. Глядзіць, як канае у муках нясцерпных, пакінуты ўсімі, як дух аддае. Яе сын адзіны, дзіця яе ўлоня, бязлітасна збіты за нашы грахі. Хто ж той чалавек, што глядзіць, а не плача, хоць бачыць пакуты і слёзы яе? Хто ж той, хто без болю душы спаглядае, як маці пад крыжам канае з Христом? О, маці, крыніца любові і ласки, дазволь з табой плакаць, твой боль адчуваць, каб сэрца маё запалала любоўю, каб я Христа Бога любіў так, як ты. О, маці святая, распятага раны, на сэрцы адцісні, маім я прашу, каб разам з табою стаяў я пад крыжам, каб плакаў з табою, пакуль буду жыць. Калі ж Бог пакліча на суд справядлівы, о, Панна святая, мяне уратуй. Калі памрэ цела, душа хай увойдзе у вечнае шчасце нябеснай хвалы.